Вітаю вас! На календары нядзеля 24 чэрвеня. Віцебск адзначае дзень горада. У наступную гадзіну ў інфармацыйнай праграме 7 дзён. Я, Юлія Устінова, і мае калегі пра галоўныя падзеі тыдня і свята нашага горада. Віцебску споўнілася 1044 гады. На 2 дні абласны цэнтр ператварыўся ў вялікую культурную пляцоўку. Канцэрты, флэшмобы і перформансы, выставы і канцэрты імправізацыі, выступленні вулічных музыкантаў, тэатраў, клубаў гістарычнай рэканструкцыі і нават кінапаказ пад адкрытым небам. Тысячы жыхароў старажытнага горада над Дзвіной сталі сведкамі яскравага відовішча, а таксама шматлікія госці, сярод іх прадстаўнікі замежных дэлегацый з гарадоў-пабрацімаў і гарадоў-партнёраў з Расіі, Кітая, Польшчы, Балгарыі, Латвіі, Літвы. Сустрэча з імі ў віцебскім гарвыканкаме распачала афіцыйную праграму ўрачыстасцяў. З падрабязнасцямі Інна Кіраенкава. Зранку прадстаўнікоў 9 замежных дэлегацый гасцінна сустракалі ў віцебскім гарвыканкаме. Сустрэча з мэрам горада хутчэй насіла нефармальны характар. Цёплыя шчырыя словы прывітання, поціскі рук і абдымкі. Віктор Нікалайкін у адрас кожнага госця выказаў словы падзякі за візіт і запрасіў далучыцца да святкавання 1044 года нараджэння Віцебска. У горадзе на Дзвіне самыя добрыя адносіны, цесныя гістарычныя і культурныя сувязі з нашымі блізкімі і далёкімі суседзямі. Так как город Псков и город Витебск побратимы, города-побратимы, у нас тесные связи и в спорте, и в культуре, и во всех сферах экономики. Мы неоднократно приезжаем, вот лично я, как замглавы города, приезжаю каждый год на Дни города, на славянские базары. Очень приятно мне посещать родной город. У Віцебска заключаны 26 дагавораў аб партнёрскіх і пабрацімскіх сувязях з гарадамі 12 краін свету, што яшчэ раз сведчыць аб папулярнасці старажытнага горада на Дзвіне. Дзякуючы вось такім сувязям, Віцебск актыўна развіваецца, нарошчвае свой эканамічны патэнцыял. По итогам полугодия мы ожидаем, что положительное сальдо во внешней торговле города Витебска с иными городами и странами составит порядка 100 миллионов долларов плюсом. То есть мы продадим продукции на 100 миллионов долларов больше, чем мы ее закупаем. Это большое достижение нашей экономики города. Пасля традыцыйнага фота на памяць гасцям прапанавалі экскурсію па гістарычнай частцы горада. Адчуць подых даўніны, азнаёміцца з яго сучасным абліччам і акунуцца ў сапраўдную атмасферу свята. Не абмінулі увагай і памятныя мясціны. Вянкі і кветкі ўсклалі да месца пакарання мірных жыхароў у гады Вялікай айчыннай вайны штоля ратушы. Тут жа супрацоўнікі краязнаўчага музея здзейснілі падарожжа ў мінулае горада. Узгадалі яго важныя гістарычныя старонкі і асобы. Сярод іх і знакаміты мастак Марк Шагал, імя з якім асацыіруецца Віцебск. Менавіта ў горадзе на Дзвіне жыў і самы высокі чалавек на зямлі. Фёдору Махнову прысвяцілі манументальна-дэкаратыўную скульптуру, адкрыццё якой прымеркавалі да свята. Яркое впечатление оставляет ваш город, очень теплый, теплый не климатический, а теплый своим населением, людьми, очень доброжелательные люди, добродушные, гостеприимные. Один из самых таких удачных партнеров город Витебск для Резекна, потому что все получается как-то само собой. У нас нет особого напряжения в отношениях или в организации этих отношений. Больш даведацца пра гісторыю Віцебска, адкрыць для сябе малавядомыя яго старонкі дапамагла гасцям экскурсія ў музеі Віцебскага народнага мастацкага вучылішча. Гэтая установа асаблівая гордасць віцеблян. Падзякі атрымалі ўсе, хто ствараў гэтую унікальную экспазіцыю. Тут жа адбылася цырымонія гашэння маркі, прысвечанай Віцебску, знакавая падзея, якую таксама прымеркавалі да Дня горада. На данной марке изображены мемориальный комплекс площади Победы, летний амфитеатр «Славянский базар», герб города Витебска, дом-музей и памятник Марку Шагалу. Марка пра Віцебск тыражом у 48 тысяч экземпляраў хутка разляціцца па ўсім свеце. І старажытны горад на Дзвіне стане яшчэ больш пазнавальным і запатрабаваным сярод знакамітых гарадоў свету. Інна Кіраенкава, Дмітрый Котаў, навіны Віцебск. Віцебск адзначае свой дзень нараджэння. І хоць узрост у горада сталы, абласная сталіца з кожным годам становіцца прыгажэйшай. І за ўсімі зменамі стаяць людзі, якія тут жывуць і працуюць, клапоцяцца і шчыра любяць свой горад, сваю малую радзіму.
Па добрай традыцыі ў дзень горада Віцебск гаворыць словы падзякі сваім жыхарам і адзначае тых, хто ўнёс значны ўклад у яго развіццё. 7 жыхарам Віцебска ў гэтым годзе прысвоены ганаровае званне «Віцебчанін года». Узнагародзілі пераможцаў у летнім амфітэатры падчас урачыстага схода, прымеркаванага да свята горада. Віктор Праліч пазнаёміўся з лаўрэатамі ганаровага звання. Проект года, дебют года, мецэнат года і грамадскае прызнанне. У 4 намінацыях адзначаны 7 чалавек горада, якія атрымалі ганаровае званне «Віцебчанін года». Іх дзейнасць ацэнена па выніках 2017-го. У ліку лаўрэатаў дырэктар канструктарскага бюро «Дысплей» Александр Вайцянкоў. Прадпрыемства спецыялізуецца на распрацоўцы і вытворчасці відэаманітораў, авіяцыйных дысплеяў, ЭВМ-спецпрызначэння і іншае, дзе выкарыстоўваюцца навейшыя тэхналогіі. Як вынік, узнагарода за значны ўклад у распрацоўку і развіццё высокатэхналагічнай, экспартаарыентаванай і навукаёмкай тэхнікі спецыяльнага назначэння. У гэтай жа намінацыі праект года адзначаны старшыня Савета дырэктараў фармацэўтычнага холдынгу і старшыня іудзейскай рэлігійнай абшчыны Дом Ізраіля ў Віцебску Леонід Томчын. Дзякуючы яго спонсарскай падтрымцы ў горадзе ўпершыню за апошнія 100 год з'явілася адна з буйнейшых сінагог у краіне Шацёр Давіда. Уладальнікам намінацыі «Мецэнат года» стаў генеральны дырэктар кіруючай кампаніі холдынгу «Беларуская гарбарна-абутковая кампанія «Марка» Мікалай Мартынаў. Ганаровае званне прысвоена за рэалізацыю гарадскіх праектаў, спонсарскую падтрымку і матэрыяльную дапамогу людзям, якія аказаліся ў складанай жыццёвай ситуации. Рост и детство мое было, ну, скажем, в недостатке, скажем так. И для меня вот этим, когда я вижу, ну, немножко это трогает всегда душу. Поэтому при возможности, конечно, я стараюсь быть сопричастным к тому или другому делу. Сярод лаўрэатаў і моладзь. 11-класнік гімназіі нумар 1 Марк Карнейчык адзначыўся ў намінацыі «Дэбют года» за добрую вучобу і перамогу ў рэспубліканскай і міжнароднай алімпіядах па інфарматыцы. Грамадскае прызнанне аддадзена чэмпіёнцы Еўропы па лёгкай атлетыцы сярод юніёраў Віялеце Скварцовай. Гэта яна зайшла з п'едэсталу, калі падчас яе ўзнагароджвання з-за памылкі арганізатараў загучаў гімн іншай краіны. І, безумоўна, культурная сталіца Беларусі не магла не адзначыць сваіх дзеячаў у культурнай сферы. Кіраўнік Народнага тэатра студыі сучаснай харэаграфіі Цэнтра культуры Віцебск Дзіяна Юрченка атрымала статус «Віцебчанін года» за вялікі ўклад у развіццё харэаграфіі, арганізацыю і правядзення міжнароднага фестывалю сучаснай харэаграфіі IFMC. Між іншым, на апошнім фестывалі яе танец «Глядзі, а то пачуеш» атрымаў галоўную ўзнагароду. Да, это моя работа, это моя жизнь. Ну, что тут говорить лишнего? Я просто с утра, да, я этим живу с утра до вечера. Мне нравится. Это сюрприз, и очень такой сюрприз приятный. На свой дзень нараджэння такі падарунак абласны цэнтр зрабіў сваім жыхарам. У хуткім часе білборды з фотаздымкамі «Віцебчан года» з'явяцца на вуліцах абласнога цэнтра. Віктор Праліч, Леонід Табола. Навіны Віцебск. Старшыня камітэта дзяржкантролю Леонід Анфімаў азнаёміўся з выкананнем даручэнняў прэзідэнта краіны па развіцці Аршанскага раёна. Кіраўнік ведамства наведаў інструментальны завод, завод «Легмаш», ільнокамбінат і завод прылад аўтаматычнага кантролю. Уражанні, якія засталіся ў Леоніда Анфімава, супрацьлеглыя. Як паказаў візіт, адны прадпрыемствы маюць станоўчыя тэмпы развіцця, іншыя не зусім. Падрабязнасці паездкі ў Віктара Праліча. Аршанскі інструментальны завод – адно з тых прадпрыемстваў, на якое ўскладаліся надзеі з рэалізацыяй маштабнай інвестпраграмы па яго мадэрнізацыі і далейшым развіцці. Аднак сёння, характарызуючы работу завода і яго перспектывы, усё часцей гучыць слова «пакуль». Крышу починили, зарплата вовремя отдается, ну, станки модернизируются. Конечно, надеемся, еще лучше будет. Нязначныя зрухі ў паляпшэнні сітуацыі на заводзе адзначыў і Леонід Анфімаў. Аднак запісаць прадпрыемства ў лік перадавых па вырабе інструмента пакуль немагчыма. Заводу патрабуецца перааснашчэнне, што дапаможа раскрыць перспектыўныя гарызонты былога флагмана. Производство, ну не сказать, что допотопное, но то, что вот из станочного парка я увидел 400 станков металлообрабатывающих. Практически все станки нуждаются в замене, они самортизировали по несколько раз и не могут удовлетворить современным требованиям по выпуску высокоточного инструмента. 4 станка, которые купили, нельзя сказать, назвать прогрессом, прорывным.
в плане модернизации этого предприятия. Там требуется замена всего производства, модернизация всего станочного парка. От этого зависит, наверное, весь успех реализации этого проекта. Стаўку на інавацыйную прадукцыю ўжо зрабілі на заводзе «Лехмаш». Гэта стала магчымым дзякуючы мадэрнізацыі, якая і зараз паэтапна ідзе на прадпрыемстве. Перапрафіліраваны «Лехмаш» арыентуецца на вытворчасць абсталявання для нафтагазавай галіны. Гэта дазволіла заводу выйсці на эфектыўную работу, павелічэнне аб'ёму прадукцыі як вынік прыбытку. Данный проект, он актуален и обусловлен тем, что он реализуется у нас на нашем предприятии. Я хочу добавить, что аналогичного производства в Республике Беларусь нет. Поэтому мы видим свое дальнейшее развитие предприятия именно в производстве оборудования для нефтедобывающей промышленности. Рынок огромен, спрос огромен. На аднаўленне прадпрыемстваў прамысловага сектара Аршанскага района арыентаваў і прэзідэнт краіны. І сёння гэта даручэнне паступова выконваецца, дзе на практыцы, а дзе пакуль на паперы, бізнес-планамі. Рэгіён вызначаны пляцоўкай для рэалізацыі інвестыцыйнага праекта агульнадзяржаўнага значэння. Па аршанскім сцэнарыі будуць развівацца іншыя рэгіёны краіны. Віктор Праліч, Марына Рамановская і Александр Петровецкі. Навіны Орша. Аршанскі інструментальны завод наладзіць выпуск прадукцыі, аналагаў якой няма ў Беларусі. Гэта прадугледжана дзяржаўнай праграмай інавацыйнага развіцця краіны на 2016-2020 гады. Інструменты, якія тут пачнуць выпускаць, запатрабаваны на рынку Расіі. Зараз іх імпартуюць за межаў ЕАЭС. У дзяржпраграму ўключаны таксама віцебскі завод «Віцязь» па вытворчасці зарадных прылад для электрамабіляў. Праект ужо рэалізуецца, але паўнамаштабны серыйны іх выпуск пачнецца ў 2020 годзе. Віцебск Аблгаз адкрыў цэнтр па абслугоўванні насельніцтва для жыхароў Віцебска і Віцебскага района. Газ кліент офіс. Такога шматфункцыянальнага цэнтра ў Беларусі раней не было. Газавікі пастараліся зрабіць яго зручным для сваіх кліентаў, таму шырока выкарыстоўвалі сучасныя тэхналогіі і нават прынялі ў штат робата. Што ён будзе рабіць у цэнтры і хто возьме з яго прыклад, даведаліся нашы карэспандэнты. Сервісны цэнтр «Газ-кліент-офіс» прапісаўся па добра знаёмаму для ўсіх віцебскіх спажыўцоў газу адрасе Церашковай 3. І хоць адрас стары, сам цэнтр – гэта новая з'ява ў віцебскім сервісе. Крыху больш чым за 2 месяцы будаўнікам удалося ўвасобіць у рэальнасць амаль фантастычны праект «Віцебскгаза». Газ-кліент-офіс працуе па заяўнаму прынцыпу «адно акно» і спросціць для кліента ўсе адміністрацыйныя працэдуры, ад аплаты да праектавання газавых сетак. У аперацыйнай зале працуе інтэрактыўная даведачная сістэма, якая дазваляе атрымаць амаль усю інфармацыю аб арганізацыі і паслугах газавай службы. За дапамогай можна звярнуцца і да кансультанта Вікі. Так назвалі робата, які гатовы прыйсці на дапамогу кліентам. Пакуль яна ўпэўнена адказвае на 8 самых папулярных пытанняў, але запэўніваюць яе настаўнікі, хутка стане докай. Я робот-консультант. Встречаем посетителей. Вы можете задать мне вопросы, которые видите на экране. Где мне купить плиту? Приобрести газовую плиту вы можете в магазине «Металл» по адресу улица Петруся Бровки, 16А. У шматфункцыянальным сучасным комплексе знаходзіцца і інфацэнтр, дзе прымаюць званкі па пытаннях, што ў кампетэнцыі Аблгаза. За месяц каля 12 000. Зараз усе службы, што працуюць з кліентамі, сабраліся пад адным дахам. Гэта дазваляе аператыўна вырашаць усе пытанні. Па прыкладу газавікоў павінна працаваць і сістэма жыллёва-камунальнай гаспадаркі, лічыць старшыня аблвыканкама Мікалай Шарснёў. Если бы такой подход перенесли на вашу систему, мы бы идеально жили, и проблем не возникало бы никаких у населения. А у нас каждый день трубы рвутся, канализация забивается, и ничего не можем сделать. И я хотел бы, чтобы вы вынесли 2 момента. Первое, нужно создавать вот такие заведения по предоставлению качественных услуг, а второе, добиться стабильности в работе. Никаких аварийных ситуаций не должно быть в коммунальной сфере. Падобныя цэнтры абслугоўвання насельніцтва Віцебска Аблгазу ўжо дзейнічаюць у Оршы і Полацку. Зараз сучасны газ-кліент-офіс прыйшоў на дапамогу і жыхарам Віцебска і Віцебскага района. Он единственный, видимо, в республике. Все то, что новое, прогрессивное, вот наш IT-газовский филиал, он перенимает, где есть многое сами внедряют, многое предлагают сами. И столь интеллектуально обеспеченным центром, конечно, он один такой.
На всю свою интеллектуальную магутность газ-офис-клиент на Теражковой 3 запрацуе уже с 25 червеня. Своих споживцов он чакае штодзень с понеделка по пятницу с 8 до 20 годин, у субботу с 8 до 17. Виктор Пралич и Леонид Табола. Новины Витебск. Упершыню на беларускай чыгунцы ручная тэлефонная станция інтэгравана непасрэдна ў АТС. На 10 лінейных станцыях забяспечана якасная тэхналагічная сувязь. Абаненты атрымалі сучасныя сервісы, электронны даведнік, магчымасць правядзення тэлеканферэнцый. І гэта далёка не поўны пералік магчымасцяў новай аўтаматычнай тэлефоннай станцыі, якая на поўную магутнасць запрацавала на віцебскай дыстанцыі сігналізацыі і сувязі. Тэму працягне наш корэспандэнт Сергей Мисурагин. Витебская дистанция сигнализации и сувязі была створена 28 лютага 1921 года. Сёлета сувязисты чыгуначнікі адзначаюць 97-ю гадавіну з дня заснавання. За ўвесь гэты час работнікі стальных магістраляў не пакідалі будынак па вуліцы Некрасова у абласным цэнтры, да яго зрабілі толькі сучасную адміністрацыйную прыбудову. Зараз дистанцыя з'яўляецца адным з перадавых падраздзяленняў віцебскага аддзялення беларускай чыгункі. То добра разумеюць, што эфектыўнасць работы чыгуначнага транспарту залежыць ад якасці сувязі. Тэхнічныя магчымасці фізічна і маральна састарэлых АТС не дазвалялі ў поўным аб'ёме задзейнічаць сучасныя лічбавыя сеткі перадачы дадзеных. І 2 гады таму вырашылі мадэрнізаваць існуючую АТС. Дзякуючы прафесіяналізму спецыялістаў аб'ект паспяхова ўвялі ў эксплуатацыю ў маі бягучага года. Зараз завершаны ўсе работы по тестированию новой станции. Обеспечили всех абонентов предприятий наших железнодорожных качественной, современной, многофункциональной телефонной связью. То есть это электронные справочники, функции Call ID, конференц-связи, видеоконференц-связи. Только на электроэнергии мы экономить по расчету будем около 120 тысяч киловатт-часов в год. Впервые на белорусской железной дороге функция ручного телефонного коммутатора реализована, интегрирована в новую АТС Си-3000. Параллельно с модернизацией АТС новые веды набывали и работники дистанции сигнализации и сувязи. Со старым багажом умений и навыков с сучасным обсталеванием просто не справиться. Наше оборудование старое было 1980 года выпуска, а сейчас это уже современное на острие, скажем так, сегодняшних технологий связи. Поэтому очень интересно было изучать и скажем так, сравнивая технологически, если раньше это было просто поговорить по телефону, то сейчас всякие дополнительные моменты. Вот, например, СИП-телефоны, новое слово телефонии. В принципе, кажется, телефон обычный, но заложено много очень дополнительных функций. Объем инвестиций в реализацию проекта склаў больш за 2,5 миллиона рублей. За 5 месяцев бесперапыннай работы прокладены 33 километры волоконно-оптычнага кабелю. Усталявана и змонтировано абсталяванне АТС у будынку отделения дороги на станции Чепина, у вагонном депо Витебск, у Полоцкой дистанции сигнализации и сувязи на станции Новополоцк. Мы находимся, можно сказать, в сердце Витебской дистанции сигнализации и связи. Это наш новый цифровой ЛАЗ. Сюда, значит, у нас сведены все, значит, на сегодняшний день самые современные волоконно-оптические кабели связи, по которым осуществляется сеть передачи данных, оперативно-технологическая связь на многие направления. Это Витебск-Орша, Витебск-Полоцк. И вот сегодня запущена и линия на участке Витебск-Предвинская. Теперь перед работниками дистанции сигнализации и сувязи стоит задача заменить опошнюю поветренную линию сувязи Витебский-Зарышша на Витебском отделении белорусской чыгунки. Сергей Мисурагин, Дмитрий Котов, новины Витебск. На уходящей неделе Национальный банк подвел промежуточные итоги по реализации денежно-кредитной политики и принял долгожданные решения по поводу ставки рефинансирования. Более подробно о результатах заседания и принятых решениях уже готова рассказать специалист отдела кредитования дирекции Белинвестбанка по Витебской области Екатерина Додеркина. Национальный банк считает самым важным результатом проводимой денежно-кредитной политики снижение темпов роста годовой инфляции. В мае прирост потребительских цен в годовом выражении составил менее 4,5%, а годовая инфляция замедлилась до 3%. Такие показатели позволили принять решение о снижении ставки рефинансирования. И уже с 27 июня ставка рефинансирования уменьшится на 0,5% пункта и составит 10% годовых.
В истории Беларуси это минимальный уровень ставки, который действовал лишь в 2006 году и в начале 2008 года. Также уменьшится ставка овернайт. С 27 июня ставка овернайт составит 11,5%. Решение о снижении ставки рефинансирования станет выгодным для получателей банковских кредитов. Ведь вслед за снижением ставки рефинансирования снизится и процент по долговым обязательствам. А Белинвестбанк, не дожидаясь снижения уровня ставки рефинансирования, уже сегодня предлагает выгодные условия по всей линейке кредитов. Например, для представителей малого-среднего бизнеса предлагается кредитование в текущую деятельность по ставке от 11,5%. А на приобретение объектов основных средств по ставке от 8,5%. А теперь о курсах валют. Уходящая неделя принесла белорусскому рублю укрепление к доллару и российскому рублю. А вот европейская валюта, напротив, немного восстановила свои позиции. Американский доллар, несмотря на рост в начале недели, по итогам торгов пятницы вновь остановился на уровне 2 рубля ровно. Курс евро за неделю прибавил 1 копейку и составил на сегодня 2 рубля 33 копейки. Самые большие изменения уходящая неделя принесла российскому рублю. Во вторник он снизился до уровня, на который не опускался уже более 18 месяцев. За оставшиеся дни российский рубль чуть подрос и закончил неделю на отметке в 3 рубля 16 копеек. С вами была Екатерина Додеркина и финансовые новости от Белинвестбанка. До встречи! Это были финансовые новости от Белинвестбанка, а мы продолжаем. У Витебскім абласным савеце зарэгістравана пастаянная дэпутацкая група «Белая Русь». У яе склад з 60 дэпутатаў увайшлі 29. Усе яны члены грамадскага аб'яднання «Белая Русь». Ініцыятыва стварэння групы належыць самім дэпутатам, а галоўнай мэтай стане вырашэнне статутных задач аднаго з буйнейшых грамадскіх аб'яднанняў. Депутаты это из сельских округов, это из крупных наших промышленных центров. То есть, естественно, будут через призму Белой Руси, конечно, будут решать в том числе и вопросы именно регионального развития тех округов, в которых они сегодня избраны. Потому что, по сути дела, мы же четко понимаем, что задачи Белой Руси и задачи развития сегодня нашего государства, они идут в одном направлении. Витебскі абласны савет ужо мае вопыт работы дэпутацкіх груп. У савеце мінулага склікання была зарэгістравана група «Наш горад», у якую ўваходзілі прадстаўнікі Новополацка. Але галоўным пытаннем 4-й сесіі Витебскага абласнога савета стала актывізацыя прыватнай ініцыятывы ў рэгіёнах і аказанне садзейнічання суб'ектам малога і сярэдняга прадпрымальніцтва. Падрабязнасці у Артура Смалякова. Сёння ў Віцебскай вобласці створаны ўсе ўмовы для развіцця прыватнай ініцыятывы. Працуе сетка падтрымкі прадпрымальніцтва, гарадскія і раённыя саветы па развіцці бізнесу. Усебаковую дапамогу аказвае дзяржава. Дэкрэт нумар 6 прадаставіў шэраг прэферэнцый для вядзення бізнесу ў вёсцы. Гэта падатковыя, мытныя і фінансавыя льготы. Аднак у Прыдзьвінскім краі прывілеі пакуль не далі чаканага выніку. Сёння ў прадпрымальніцкім сектары эканомікі Віцебскай вобласці занята каля 140 тысяч человек. Гэта 4-й вынік по рэспубліцы. Паказчыкі шчыльнасці суб'ектаў прадпрымальніцтва на 1000 жыхароў нізкія. Отдельные регионы все-таки, конечно, не дорабатывают в этом плане, мы это видим, не дорабатывают и в плане, наверное, больше даже какой-то идеологической, информационной работы, чем технической. То есть сегодня мы вместе должны найти человека инициативного, сами ему предложить, полностью сопровождать его на всех этапах формирования его бизнеса, всячески помогать, содействовать. Сёлета ў Беларусі уступіў у сілу дэкрэт нумар 7, які максімальна скараціў патрабаванні да вядзення бізнесу. Крыху пазней указ нумар 345 увёў падатковыя льготы. Зніжаны стаўкі на прыбытак і падаходны падатак, прадугледжана вызваленне ад зямельнага падатку і падатку на нерухомасць. За 5 месяцаў прэферэнцыямі указа скарысталіся 83 юрыдычныя асобы і 102 індывідуальныя прадпрымальнікі. Агульная сума льгот 605 тысяч рублёў. Первое предприятие, которое пришло по 345-му, это Евроопт. Это частное предприятие, вы знаете, что частник никогда не будет работать в убыток. И причем они готовы сегодня не только развиваться в Аршанском регионе, а взять другие регионы. И та функция, которая сегодня как бы
социальная функция, которая выполняет потреб кооперации, уже смысл ее как социальная, она исчезла. Потому что мы сегодня видим, что 345 указ действительно дал толчок для развития торговли на селе, а не выполнения социальной функции. И в этом, конечно, наша потребительская кооперация проигрывает. Они таким же образом могли идти, регистрироваться, все начинать с нуля и работать. Па выніках 2018 года дэпутаты плануюць убачыць значны рост у сектары малога і сярэдняга прадпрымальніцтва вобласці. Упершыню за апошнія гады колькасць зарэгістраваных прадпрыемстваў на Віцебшчыне перавысіла колькасць ліквідаваных. Сёлета ў рэгіёне ўжо створана 158 новых арганізацый і вытворчасцяў ва ўсіх галінах эканомікі. З'явілася больш за 1200 новых працоўных месцаў. Народныя абраннікі ўпэўнены, патэнцыял у прадпрымальніцтва ёсць, инструменты и механизм падтрымкі таксама. Выкананне задач па развіцці малога і сярэдняга бізнесу зараз справа рук кожнага кіраўніка выканаўчай улады. У першую чаргу трэба выявіць людзей, якія жадаюць займацца бізнесам, і наладзіць з імі дыялог у кожным горадзе і ў кожным раёне. Артур Смоляков, Дмитрий Котов, Навіны Віцебск. Прадпрымальнікі зараз з'яўляюцца аднымі з самых актыўных пакупнікоў аб'ектаў дзяржаўнай нерухомасці, якая не выкарыстоўваецца. Новыя ўласнікі даюць ёй другое жыццё, перапрафілююць іх пад базы адпачынку, наладжваюць вытворчасць і ствараюць новыя працоўныя месцы. На продаж таксама выстаўлены і зямельныя участкі. Большасць з іх у маляўнічых мясцінах Прыдзвінскага краю. Прапановы і попыт Расонскага раёна ацаніў Віктор Праліч. Знаёмства з патэнцыялам Расоншчыны кіраўнік мясцовай землеўпарадкавальнай службы Александр Вечароў пачынае з будынка Гарбачэўскай школы, якая апошнім часам афіцыйна фігуруе на паперах як аб'ект нерухомасці, выстаўлены на продаж. Малакамплектную школу закрылі 2 гады таму, і сёння мясцовыя ўлады будынак і участак плошчай 1 гектар зусім не супраць перадаць новаму уласніку. Ніякіх абмежаванняў, як выкарыстоўваць маёмасць, няма. У спадзяванні на тое, што хваля жадаючых пабудаваць на беразе возера Няшчэрда турыстычную базу накрые і гэтыя 5 гектараў. Участак адносіцца да грамадска-дзелавой зоны, а значыць кошт за квадратны метр прыроднай прыгажосці складае ўсяго 58 копеек. Ёсць у раёне і свае залатыя пяскі на возеры Волава. Землі тут таксама прадаюцца пад развіццё аграэкатурызму. Усяго ў раёне пад падобныя праекты выдзелена 17 участкаў. Усе яны атрымалі дазвол на продаж на ўзроўні прэзідэнта, і працэдура іх набыцця спрошчана. Ад пакупкі да перадачы ў карыстанне пройдзе пара тыдняў. Для оздоровления самых лучших мест нету. Песчаные берега озера. Значит, вокруг самого озера мы предлагаем здесь 5 мест для размещения объектов агротуристической деятельности. Кадастровая стоимость за пределами населенных пунктов, она у нас тут копеечная. То есть развитие бизнеса, оно не страдает от вот этих выплат за земельные участки и так далее. Я думаю, что любой из тех, кто сюда придет, никогда не пожалеет о том, что тут разместилась эта база отдыха. Як не шкадуе новапалачанін, які на участку былой школы, якую выкупіў, адкрывае аграсядзібу. Месца гэта гістарычнае, звязана з вядомым рускім віцэ-адміралам Іларыёнам Павалішыным. Гаворыць, гэтыя дубы ён садзіў тут асабіста. Пад імі добра марыцца, мабыць, таму новы ўладальнік робіць яе для аматараў ціхага адпачынку. Это была идея собственника. Человек городской, захотел жить на природе, дышать свежим воздухом, кушать натуральные продукты, со своего сада, с огорода. Люди будут приезжать не только отдыхать, но и история какая-то у нас на территории есть. Што не патрэбна адным, можа быць карысным іншым. У былым доме культуры вёскі Забор'я, які новаму ўладальніку прадалі за сімвалічную суму, адну базавую велічыню плюс 5% ад першапачатковага кошту, адкрыецца вытворчасць. Адраджэнне чакае свінакомплекс, які калісьці быў няпрофільным актывам нафтаперапрацоўчага прадпрыемства. Не так даўно комплекс стаў належыць раёну. Маёмасцю распарадзіліся па-гаспадарску. Перадалі яе ў бязвыплатнае карыстанне пад рэалізацыю інвестпраекта. Бизнес-планом, который представлен в район, здесь предусмотрено создание репродуктора, на котором будут выращиваться маленькие поросята. И второй этап у нас предусмотрено также имеющееся неэффективно используемое бывшее здание свинокомплекса, которое уже у нас на протяжении тут нескольких лет не используется. Как второй этап тоже планируем передать ему под инвестпроект, как второй этап будет. И там будет построен откормочник. Здесь будет создано порядка 40 новых рабочих мест. Это вдохнет опять в жизнь данный поселок. Будут новые налоги, новая продукция.
Комплекс мер, які зараз ажыццяўляюць улады па продажы маёмасці і зямельных участкаў, дазваляе вырашыць адразу некалькі задач: пазбавіць бюджэт ад страт на ўтрыманне гэтай маёмасці, даць магчымасць ініцыятыўным людзям адкрыць сваю справу і падтрымаць тых, хто дае новае жыццё сваёй малой радзіме. Адрасы будынкаў, якія шукаюць новых уласнікаў, можна знайсці на сайце райвыканкамаў і аблмаёмасці. Віктор Праліч, Александр Рындзін. Навіны, Расонскі раён. Выпрацаваць адзіную канцэпцыю па ўдасканаленні заканадаўства аб свабодных эканамічных зонах, накіраваную на паляпшэнне інвестыцыйнага клімату і стварэнне спрыяльных умоў для работы прадпрыемстваў-рэзідэнтаў. З гэтай мэтай у Віцебску ўпершыню прайшло пасяджэнне Савета кіраўнікоў адміністрацыі СЭС краіны. На яго запрасілі прадстаўнікоў дзяржаўных органаў, Міністэрства эканомікі, Палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь. Акрамя пытанняў рэгулявання падатковай і мытнай дзейнасці, шырока абмяркоўваліся праблемы развіцця інфраструктуры пад стварэнне новых вытворчасцяў. Усе выказаныя прапановы будуць вынесены на абмеркаванне ўрада краіны і знойдуць адлюстраванне ў нарматыўна-прававых дакументах. Ряд есть предложений и по налоговому законодательству, по таможенному законодательству, по законодательству и развитию именно строительства территории, инфраструктуры свободных экономических зон. Вот, поэтому там у нас порядка 20 вопросов. Если у нас все пойдет хорошо, то мы это будем проводить не реже одного раза в год в каждом разных областях нашей республики. Вот, и консолидированно, значит, пытаться, значит, свои предложения вносить в правительство для их решения. Разные предложения могут вноситься в разные нормативные документы. Сегодня активно ведется работа по улучшению налогового кодекса, соответственно, какие-то вещи, в том числе в области деятельности свободных экономических зон, они обсуждаются сегодня и там. Поэтому мнение глав администрации, опять еще раз повторюсь, основаны на практике применимости, с одной стороны, на запросах, которые они получают от резидентов. Для нас это важно. За 20 гадоў свайго існавання СЭС стала дзейсным інструментам у плане прыцягнення замежных інвестыцый у эканоміку краіны. 15% ад агульнага аб'ёму. Прадпрыемства-рэзідэнты выпускаюць да 13% усяго аб'ёму прамысловай вытворчасці. На іх долю прыпадае 16% экспарту. Дарэчы, толькі рэзідэнтамі СЭС Віцебск у эканоміку прыцягнута больш за $700 мільёнаў замежных інвестыцый. Створаны звыш 10 тысяч новых працоўных месцаў. Авечкагадоўля зараз з'яўляецца адным з перспектыўных накірункаў развіцця аграпрамысловага комплексу. Згодна з дзяржаўнай праграмай, разлічанай да 2020 года, у Віцебскай вобласці прадугледжваецца развядзенне парод грубашэрстнага і мясашэрстнага накірунку. Наш карэспандэнт Інна Кірыенкава пабывала на віцебскім племпрадпрыемстве, дзе актыўна займаюцца развядзеннем чыстапародных авечак, і пацікавілася, як мяняецца сітуацыя ў авечкагадоўлі. Авечкагадоўчая ферма на базе віцебскага племпрадпрыемства існуе ўжо 20 гадоў, а 13 год таму яна атрымала статус племянной па развядзенні раманаўскай пароды. Для захавання яе генафонду 7 гадоў таму завезлі ярачак і баранчыкаў з Ярослаўскай вобласці і сталі займацца паглыбленай селекцыйнай работай. За гэты час пагалоўе авечак павялічылі ўтрая. Мы реализуем племенной молодняк после отбивки где-то в возрасте 4-5 месяцев. Кто наши покупатели? Наши покупатели – это обычные люди, которые имеют личное подсобное хозяйство. Какой-то вот клочок земли, где они могут с минимум затрат произвести какую-то продукцию. Вот. И поэтому акцент делают больше на романовской породе. 3 гады таму віцебскія авечкаводы сталі завозіць маладняк мясашэрстнага накірунку, паўтанкарунныя пароды. Яны добра зарэкамендавалі сябе ў наших кліматычных умовах. Тексель это, особенная достаточно порода, она мясошерстная, короткошерстная, они овцы. Преимущество то, что достаточно высокая скорость роста. Очень активно молодняк растет в первых 2-3 месяца. Потом немножко скорость снижается роста, но тем не менее у них очень высокий убойный выход, в тушках. Получается, и в рамках этой же программы была завезена еще мясошерстная порода Суфолк из Литвы. Также порода достаточно неприхотлива. Племянны маладняк актыўна прапаноўваюць для рэалізацыі. Іх у асноўным набываюць асабістыя падсобныя і фермерскія гаспадаркі. Утрыманне авечак вялікіх затрат не патрабуе. Летам неабходна толькі добрая паша і чыстая вода, а ўзімку якаснае сухое сено. Сено должно быть обязательным критерием, что должно быть сухое,
сухое, заготовлено в определенную фазу молочно-восковой спелости. Значит, состав трав здесь: овсяница луговая, мятлик, тимофеевка, овсяница красная. Тым не менш жадаючых займацца развядзеннем авечак пакуль мала. У вобласці налічваецца крыху больш за 1500 галоў. А між тым рэгіёну патрэбна развіваць авечкагадоўлю ў вытворчых маштабах. У канцы лета на Віцебскім футравым камбінаце пасля сур'ёзнай мадэрнізацыі запускаецца вытворчасць па перапрацоўцы аўчыны. Аб'ёмы унушальныя – 300 000 шкур у год. Патрабаванні да сыравіны жорсткія. Она должна быть мягкая на ощупь, очень гигроскопичная, потому что при носке в обуви это немаловажно. Ну и иметь однородность, то есть сырье должно быть однородное для того, чтобы получить хороший качественный продукт. Есть небольшие племенные хозяйства, которые разводят полутонкоронных, но этого нам недостаточно. То есть однозначно будет поиск поставщика. Племгаспадаркі гатовы прадастаўляць пародны маладняк, аднак няма зацікаўленасці з боку сельскагаспадарчых прадпрыемстваў, якія б маглі усур'ёз займацца авечкагадоўляй. А віцебскія вытворцы між тым вымушаны будуць закупляць сыравіну за мяжой. Інна Кіріенкова, Леонид Табола, Навіны Віцебск. Месячнік бяспекі працы ў сельскагаспадарчых арганізацыях стартаваў у Беларусі. Напярэдадні уборачнай кампаніі прафсаюзы правераць умовы працы аграрыяў. Пад прафсаюзны кантроль трапяць найбольш важныя для працаўнікоў палёў пытанні ад рэжыму харчавання да спраўнасці сельгастэхнікі. Нашы карэспандэнты разам з тэхнічнымі інспектарамі пабывалі ў гаспадарках Сенінскага раёна і ацанілі ступень гатоўнасці хлебаробаў да правядзення уборачнай. Механізатор Сергей Маладоўскі праз некалькі дзён адзначыць 50-гадовы юбілей. Большую частку жыцця ён прысвяціў сельскай гаспадарцы. Зараз працуе на нарыхтоўцы кармоў. Яшчэ крыху больш за тыдзень і травы першага ўкосу ў гаспадарцы будуць поўнасцю ўбраны. Паралельна вядуць падрыхтоўку да жніва. У саўгасе імя Машэрава 11 камбайнаў. Прыводзіць у парадак тэхніку тут пачалі яшчэ восенню. Засталося выправіць дробныя недахопы. Аграрыі не сумняваюцца, у поле камбайны выйдуць дакладна ў тэрмін. Сразу с осени старались ставить в справном состоянии. Там мелкие ремонты, замена масел. Планируем уже в ближайшее время пару комбайнов запустить на уборку сурепиц. Выкананне правілаў аховы працы, забяспечанасць спецадзеннем, стан бытавых памяшканняў, гатоўнасць аграрыяў да уборачнай правяраюць і тэхнічныя інспектары працы Федэрацыі прафсаюзаў Беларусі. Маніторынг праходзіць па ўсёй краіне. Асаблівая ўвага тым рэгіёнам, дзе ў мінулым годзе былі нараканні да арганізацыі харчавання. В рамках сегодняшнего посещения для меня, как технического инспектора, конечно, нашлись и замечания. Ну, они вроде бы и незначительные, но они ведь замечания. На ремонте имеется техника, но не везде подложены противооткатные башмаки. У саўгасе імя Машэрава праблем з гарачымі абедамі не было, заўважаюць механізатары. Харчаванне двухразовае. У гаспадарцы запэўніваюць, смачным і карысным меню хлебаробаў будзе і падчас сёлетняй уборачнай. Задачи стоят большие. К уборке зерновых в 2018 году более 19 000 гектар. Это на 5 000 гектар больше, чем в прошлом году. Помимо зерновых и зернобобовых, у нас еще к уборке 6300 гектар рапса. Это тоже более 2000 гектар к прошлому году. Пакуль жа актыўна ідзе нарыхтоўка кармоў. У Сенінскім раёне скошана больш за 8 000 гектараў травяных угоддзяў. У сярэднім з гектара тут атрымліваюць больш за 130 цэнтнераў зялёнай масы. Сёлета надвор'е дабавіла клопату. Доўга не было дажджоў. Асабліва ад засухі пацярпелі заходнія раёны вобласці. Інна Кіріенкова, Марына Рамановская і Михаил Хрыстафораў. Навіны, Сенінскі раён. На гэтым тыдні ў Беларусі адзначылі Дзень усенароднай памяці ахвяр Вялікай Айчыннай вайны. 77 гадоў таму, раніцай 22 чэрвеня, войскі фашысцкай Германіі перайшлі мяжу Савецкага Саюза, што стала пачаткам самай маштабнай і жорсткай бітвы 20-го стагоддзя. У памяць пра ахвяр вайны ў Віцебску адбыўся жалобны мітынг у скверы Герояў вайны 1812 года. Успенская горка – месца, дзе пахаваныя 3 героі Савецкага Саюза, сярод якіх і партызан Минай Пилипович Шмыров, батька Минай. До сих пор числятся пропавшими без вести тысячи воинов бывших советских республик, которые остались на полях сражений от Бреста и Севастополя до Москвы и Сталинграда.
от Воронежа и Прохоровки до Кенигсберга и Берлина. Победа в самой жестокой, самой кровавой в истории человечества войне легла на плечи советского народа и стоила ему огромных человеческих жертв. За победу было отдано почти 27 миллионов человеческих жизней. Из них около 14 миллионов мирного населения. Забыть об этом невозможно. У мітингу, прысвечаным сумнай даце, прынялі ўдзел прадстаўнікі ўлады, грамадскасці і моладзь. Памяць загінуўшых ушанавалі хвілінай маўчання, усклалі кветкі героям. Напярэдадні трагічнай гістарычнай даты ў Віцебску адкрылася экспазіцыя «Дарогі вайны, дарогі міру, дарогі памяці». Выстава расказвае пра падзеі Вялікай Айчыннай вайны, якія адбываліся на тэрыторыі прыгранічных раёнаў Беларусі і Расіі, па якім сёння праходзяць буйныя транспартныя магістралі. Матэрыялы экспазіцыі збіралі ўдзельнікі беларускай нацыянальнай аўтаноміі Смаленскай вобласці падчас аўтапрабегаў. Зараз яны працягваюць пошукавую работу і да 75-годдзя вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў рыхтуюць атлас памяці, выданне, аналагаў якому няма на постсоветской просторы. Мы находим места боев, мы находим памятники, которые там установлены, берем по-современному уже теперь географические координаты и запрашиваем у музеев, у тех, кто занимается этим вопросом, в учреждении культуры, в образовании информацию, что происходило, чему посвящен этот памятник, почему он здесь установлен. Уже этой осенью мы сможем предоставить более объемный вариант этой выставки, куда уже попадут и города Алиозна, городок. И мы также собираемся в этих местах собрать весь материал, и этот материал потом станет основой для атласа памяти. И вот мы хотим, чтобы те, кто захочет в дальнейшем проехать, познакомиться с историей, имея на руках вот такой путеводитель «Атлас памяти», будут понимать, что на атласе дорог есть точки памяти. Беларуская дыяспара Смоленской вобласці вядзе актыўную пошукавую і даследчую работу па ўстанаўленні невядомых сторонок Вялікай Айчыннай вайны і стала ўладальнікам гранта прэзідэнта Расіі. Сёння дзень моладзі. Моладзевая палітыка – адзін з прыярытэтных накірункаў дзейнасці дзяржавы. Рэалізуецца шэраг праграм і праектаў. Якраз да свята ў Віцебскім дзяржаўным тэхналагічным універсітэце адкрылася сумесная вучэбна-даследчая лабараторыя для падрыхтоўкі IT-спецыялістаў. Дапамогу ў рэалізацыі праекта вышэйшай навучальнай установе аказаў рэзідэнт парка высокіх тэхналогій. Яго спецыялісты працуюць у сферы распрацоўкі, тэсціравання, сэрвіснай падтрымкі праграмных прадуктаў, модернізацыі і інтэграцыі бізнес-прапаноў. Аснашчаная па апошнім слове тэхнікі лабараторыя стане выпрабавальнай пляцоўкай для студэнтаў. Тут яны змогуць рэалізаваць свае ідэі і праекты, каб назапасіць пэўны багаж ведаў і ў будучым працаваць у IT-сферы. Особенность, скажем, сегодняшнего события, связанной с открытием этой учебно-исследовательской лаборатории, она, конечно же, уникальна в том плане, что речь идет о взаимодействии с успешной, бурно развивающейся компанией IT-отрасли. Нам нужно растить новых специалистов, инженеров-разработчиков, тестировщиков. И чтобы это грамотно делать, нужно сначала помочь университетам разработать правильную программу, которая будет нужна нам для дальнейшего развития. Эта лаборатория поможет студентам заниматься своим любимым делом, то, что они здесь будут совершенствовать свои навыки, и, собственно, будут готовы к настоящему вызову, к разработке программного обеспечения. Вучэбна-даследчая лабараторыя разлічана на 15 працоўных месцаў. Пляцоўка універсальная. Тут можна праводзіць семінары і вучобу і па іншых спецыяльнасцях, якія шырока прадстаўлены ва ўстанове вышэйшай адукацыі. Магчыма, будучыя студэнты нарадзіліся днямі ў Оршы. У мясцовым раддоме з'явіліся на свет адразу дзве пары каралеўскіх двайнят. Так называюць разнаполых немаўлят. Дарэчы, жыхары Оршы адзначаюць, у іх райцэнтры блізняты і двайняты нараджаюцца намнога часцей, чым у іншых гарадах. Для прыкладу, у мінулым годзе з двайным святам тут віншавалі 16 матуль. У гэтым на свет ужо з'явіліся 8 пар блізнят. Нараджэнне адразу дзвюх пар двайнят у аршанскім раддоме лічаць добрай прыкметай. Дома ждет муж, дочка, бабушки, дедушки, тети, дяди. Все ждут. Для каждой женщины это большое счастье. А у меня оно вдвойне.
Детки большие, здоровые, порадовали и нас, медицинских работников, и, конечно, свои семьи. Сёлета на свет у аршанскім радзільным доме з'явіліся больш за 500 немаўлят. Дарэчы, у райцэнтры ёсць традыцыя. У дзень горада, які адзначаецца ў апошнюю суботу чэрвеня, кожнаму нованароджанаму дораз памятны медаль. За апошнія 3 гады ў Віцебску і райцэнтрах вобласці ўведзена ў эксплуатацыю больш за 1,5 дзесяткі спартыўных аб'ектаў. Фізкультурна-аздараўленчыя комплексы з басейнамі, спартыўнымі і трэнажорнымі заламі, фітнес-цэнтрамі даюць магчымасць жыхарам паўночнага рэгіёну паўнацэнна займацца спортам і падтрымліваць добрую фізічную форму. Работы па будаўніцтве, рэканструкцыі і аднаўленні спортзбудаванняў актыўна вядуцца і зараз. Тэму працягне Сергей Мисурагин. У Шачы шумілі на сянно гарадок. Гэта раёны, у якіх апошнім часам з'явіліся спецыялізаваныя спорткомплексы з гульнявымі пляцоўкамі, стадыёнамі і басейнамі. Кіраўніцтва вобласці разумее, што калі не стварыць дастойныя умовы для занятку і адпачынку, людзей у райцэнтрах не ўтрымаць. А таму пастаўлена задача ў кожным раёне Віцебскай вобласці пабудаваць фізкультурна-аздараўленчыя комплексы. Дзеля гэтага састаўлена праграма, дзе вызначаны рэгіёны, якія больш за іншых маюць патрэбу ва ўзвядзенні спартыўных арэн. Ведутся сейчас работы, посмотрите, в Лиозно. 4 объекта Верхнедвинских дожинком ведутся работы. Дубровна стадион приведен в порядок, и то же самое лихолитическое ядро и комплексная спортплощадка. Профсоюзы сейчас построили возле ветакадемии комплексную спортивную площадку великолепную. Начаты работы по строительству и ведутся, не начаты, а уже ведутся давно работы по залу батута, который планируем в конце года сдать. Вот только начинается работа по строительству на Химике в Новополоцке тренировочной площадки и проводится большая реконструкция их ледового дворца. Віцебск таксама мае вострую патрэбу ў паляпшэнні спартыўнай базы. Аб'екты, дзе можа правесці рэспубліканскія старты, можна пералічыць па пальцах адной рукі. Таму самая пільная ўвага з боку кіраўніцтва вобласці да ўзвядзення ў горадзе спецыялізаванай залы па скачках на батуце. Яе будаўніцтва стала магчымым пасля выдатнага выступлення на летніх алімпійскіх гульнях у бразільскім Рыа-де-Жанейра Уладзіслава Ганчарова. Ён адзін у складзе беларускай зборнай змог заваяваць залаты медаль спаборніцтваў. Генеральным падрадчыкам на будаўніцтве спартыўнай арэны выступіў Віцебскі ДБК, якому дапамагаюць спецыялісты Жылбуда. Работы пачаліся ў студзені 2018-го, а перарэзаць чырвоную стужку на аб'екце, які зойме 2000 квадратных метраў, плануюць у канцы года. Специализированный зал высотой 14 метров, тоже монолитный железобетонный каркас, и, наружные стены с сэндвич-панелями и с облицовкой тоже декоративными панелями. По графику сдача у нас в конце этого года батутного центра. Есть нюансы, где-то опережаем, где-то отстаем, но в целом пока идет нормально. Пакуль работы на будаўніцтве ідуць згодна з намечаным графікам. Хутка рабочыя прыступяць да ўнутраных работ у адміністрацыйным будынку і паралельна будуць узводзіць бетонныя канструкцыі спартыўнай залы, вышыня якой 14 метраў. Сергей Мисурагин, Ян Пчэльнікаў, навіны, Віцебск. Будаўніцтва спартыўных арэн і пляцовак у вобласці не спыняецца, як і не спыняецца чарга рэспубліканскіх і міжнародных спаборніцтваў. З анонсам спартыўных падзей наступных 7 дзён мой калега Сергей Мисурагин. Упершыню абласны цэнтр прыме чэмпіянат Беларусі па спартыўнай хадзе. На лёгкаатлетычным ядры віцебскага ЦСКА будзе ладзіцца першынство краіны па лёгкай атлетыцы, а на зялёным газоне стадыёна пройдзе матч чэмпіянату Беларусі па футболе. Пачнуць з прадстаўнікоў гульнявых відаў спорту. У панядзелак 25 чэрвеня падапечныя Сергея Ясінскага зноў завяршаюць праграму 13-го тура чэмпіянату Беларусі па футболе. Сапернікам нашых землякоў будзе сталічная Іслач. Госці знаходзяцца ў сярэдзіне турнірнай табліцы і чаргуюць невыразныя сустрэчы з даволі нядрэннымі паядынкамі. Нават з чэмпіёнам краіны барысаўскім батэ мінчане згулялі ў нічыю. У сваю чаргу беласінія вельмі высока забраліся ў турнірнай табліцы. Знаходзяцца ў еўракубкавай зоне. Зразумела, што задача будзе стаяць браць толькі
только 3 очки на своей арене. Ну а гостей, напэўна, задаволіць і нічыя. Матч на поле віцебскага ЦСКА пачнецца ў 19 гадзін. А зараз да іншых падзей. З 26 чэрвеня па 2 ліпеня ў Сараева, Боснія і Герцеговіна, пройдзе чэмпіянат Еўропы па дзюдо сярод спартсменаў да 18 гадоў. У составе зборнай Беларусі выступяць 3 прадстаўнікі Віцебскай вобласці: Артём Коласаў, Яна Макрэцкая і Ілля Скалепаў. Пажадаем нашим маладым атлетам выступіць дастойна і пазмагацца за медалі. Тым часам 27 чэрвеня ў абласным цэнтры стартуе першынство Рэспублікі Беларусь па лёгкай атлетыцы сярод юнакоў і дзяўчынак 2003 і 2004 гадоў нараджэння. Напярэдадні ў Віцебску прайшло першынство вобласці, па выніках якога трэнерскі штаб сфарміраваў 2 каманды да ўдзелу ў рэспубліканскім турніры. Можна не хвалявацца, што ў легкаатлетычных сектарах выступяць мацнейшыя атлеты. У гэтыя ж тэрміны горад над Двіною упершыню стане месцам правядзення чэмпіянату Беларусі па спартыўнай хадзе. Дзеля гэтага 26 чэрвеня ў Віцебску будзе перакрыты рух па праспекце Перамогі. Таксама 27 чэрвеня толькі ў Мінску будзе ладзіцца першынство і алімпійскія дні моладзі Беларусі па веласпорце BMX. Спаборніцтвы па маунтинбайку ў паўночным рэгіёне карыстаюцца папулярнасцю, а таму можна чакаць ад нашых землякоў самых высокіх вынікаў. І завяршу агляд падзей стартамі, які пройдзе ў Віцебску. Тут 26 чэрвеня пачнецца чэмпіянат вобласці па плаванні. Традыцыйна спрэчку ў медальным заліку павядуць наваполацкія плыўцы і гаспадары спаборніцтваў. Сергей Мисурагин, навіны Віцебск. А зараз зноў звернемся да галоўнай тэмы нашага выпуску – святкавання 1044-й гадавіны з дня заснавання Віцебска. Дарэчы, Сергей, а які ў цябе рост? 1,90 м, а навошта ты пытаешься? Малавата будзе. Віцебскім веліканам табе не стаць. Падчас святкавання ў абласным цэнтры ў скверы Маяковскага побач з ратушай усталявалі бронзавую скульптуру пад назвай «Віцебскі велікан» у гонар нашага земляка Фёдора Махнова, самага высокага чалавека ў свеце. Паводле розных звестак, рост селяніна з-пад Віцебска складаў ад 239 да 285 сантыметраў. А вось вышыня помніка 320 сантыметраў. Велічы гіганту дадае галаўны ўбор у выглядзе цыліндра. Побач са скульптурай для маштабу усталявалі венскі стул у натуральную велічыню і павесілі інфармацыйную дошку. Аўтар помніка – віцебскі майстар Іван Казак. Ідэя кампазіцыі ўзнікла 10 гадоў таму. Мне как-то попала в руки статья. И смотрю, великан из Витебской губернии, тут наш земляк. И меня это очень заинтересовало. Ну и вот потом я как-то стал, думаю, надо какую-то композицию сделать. Вот работа шла, я же говорю, где-то вот так полгода вплотную. Вот, потом в Минске эта лепка шла, лепили в глине, лепил. Ступни там 51 сантиметр, кисти руки 32 сантиметра, уши 15, губы 10. То есть все соблюдено. Рост 2,85 и плюс с цилиндром получается 3,10. А яшчэ ў Віцебску адкрылі манументальна-дэкаратыўную скульптуру пад назвай «Лучоса». Двухметровая кампазіцыя німфа размешчана на каменным пастаменце. Яе ўсталявалі непадалёк ад гасцініцы «Лучоса» на скрыжаванні праспектаў Чарняхоўскага і будаўнікоў. Дзве новыя скульптуры, гістарычны лагер, шматлікія канцэрты і аўтапрабег рэтра-аўтамабіляў. Дзень горада ў Віцебску адзначаюць усе выхадныя. Народныя гуляні ідуць на дзясятках пляцовак са сваім каларытам і тэматыкай. Чым уразіла свята, раскажа Артур Смалякоў. Урачыстая атмасфера ў гэтыя дні панавала ў кожным кутку Віцебска. Афіша свята максімальна насычаная. Ад колькасці забаўляльных пляцовак разбягаюцца вочы. Цэнтрам народных гулянняў стала плошча Перамогі. Ужо ў 10 гадзін раніцы тут ладзіўся парад рэтра-аўто. Культавы рарытэт і олдтаймеры, якіх узрост толькі ўпрыгожвае. Тэхнічнаму стану аўталегенд пазайздросцяць нават уладальнікі самых сучасных марак. Где-то около 80 экспонатов уже имеются на площади. И я надеюсь еще, что 20-30 заявленных еще подъедут. Интересные есть уникальные машины, переделанные на современный лад. Те же копейки, тазики. Также легендарная ГАЗ-2402. Это как бы мечта 70-х. Мечтали все, мы получали лишь избранные эту машину. Первый советский гражданин был владельцем универсала, это Юрий Никулин. Остальным строго запрещалось. Ему разрешили для перевозки спецциркового инвентаря.
Винтажные экипажи сустракали десятки горожан с фотоаппаратами и жаданнем побывать за рулем автоэкзотики. Яны запевнивают, представить свято города без выставы ретро-авто немагчыма. Пусть молодые, наше подрастающее поколение знают, какие раньше были машины. Вот он увидел даже вот велосипеды, говорит, как на этом катались. Я говорю, ну вот катались. Это все очень здорово. Мне очень понравилась «Чайка». Она очень большая и красивая. Да нет дождя, хорошая погода, люди улыбаются, гостеприимные. Все фотографируются, полный позитив. Хороший праздник. Праздник должен быть у людей. И для детей, и для взрослых, и вообще для жителей города. Все вообще отлично, мне все понравилось. Музыка играет, много людей, много народу. Все фотографируют, смотрят на тебя. Крыху пазней на плошчы стало яшчэ больш цікава. Тут з'явіліся барадачы на двухколых мустангах. Парадная колонна з 200 мотоциклаў у ззянні хрому і нікелю з каларытным грукатам прокатилася по вуліцах города до площади Перамоги, где байкеры организовали показ железных коней. Здесь и россияне, Украина, прибалтийские страны все. Вот. Ну, белорусы, понятное дело, с разных городов. Вот. Но это традиционная акция во время, приуроченная именно мотослету нашему. То есть мы всегда выезжаем парадом в город. В этом году так совпало, что в одни дни проводится и День города, и наш слет, поэтому мы, конечно, поучаствовали с удовольствием. Сярод грозных и суровых Виктория Кот як рыба ў вадзе. Мотоцикл важыць у десятки разоў больш, чым мініяцюрная дзяўчына, але яна ўпэўнена, лепшая музыка ў свеце – гэта гук мотора. Мы уже 3-й год участвуем в этом мотопробеге на Лысой горе. Собираемся в пятницу, приезжаем с палатками, ночуем там. Очень здорово, очень нравится, там атмосфера хорошая. Побач з масіўнай тэхнікай знайшлося месца і менш брутальным узорам. У конкурсе на самую прыгожую калыску прынялі ўдзел гарадскія ўмельцы, якія арыгінальна ўпрыгожылі дзіцячы транспорт. Дочка занималась этим, украшали коляску. 2 дня трудились. Ну, костюмы внукам, мухоморы. Далей по программе традыцыйнае свята газеты «Віцебічы». У Дзень города постоянных подписчиков чакалі оригинальные сюрпризы, конкурс на самого высокого человека и концертная программа от самого популярного витебского выдания. Нам помогают привести этот праздник наши друзья и партнеры, герои газетной публикации. Воинская часть 55-24 свое вооружение показывает. Кормят сегодня солдатской кашей. Ну и много других игровых таких площадок здесь сегодня работает. Здесь и конкурс рисунка для деток, много очень развлечений. Мы просто хотим порадовать своих читателей, их у нас очень много. Свято ў рэжыме нон-стоп, десятки пляцовак і тысячы ўдзельнікаў, арт-праекты, квесты, інтэлектуальныя турніры, выставы, фэст вулічнага мастацтва, конкурс паветраных змеяў і нават трамвайная экскурсія па абласным цэнтры. Віцебск сустрэў чарговы дзень нараджэння з песнямі, гумарам і добрым настроем, які не сапсавала нават пахмурнае і дажджлівае надвор'е. Артур Смалякоў, Сергей Котаў, навіны Віцебск. Усіх віцяблян з днём нараджэння любімага горада. Няхай у вашым жыцці будзе больш нагод для свят. У інфармацыйнай праграме «7 дзён» убачымся ў наступную нядзелю на тэлеканале «Віцебск».